Окисление этанолу оксидом меди-2. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі, спіртоўка, запалкі, медны дрот, этанол. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Окисление этанолу оксидом меди-2. Напаливаем у полымя спиртовки медный дрот, скрученный у спираль, до з'явления черного налету оксиду меди-2. Пасля гэтага хутка апускаем распалены дрот у прабірку з этылавым спіртам. У выніку рэакцыі налёт знікае і паверхня меднага дроту становіцца бліскучай. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Напішыце ўраўненне рэакцыі, што працякаюць.